пакутаваць дзеля цябе. Адзінае ў свеце шчасце з табою быць, любіць цябе. Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похвалены Ісус Христос, вітаю вас, наши дарагія радыёслухачы, і як кожную пятніцу, таксама і сёння сустракаемся о 16 гадзіне дзеля таго, каб разам паразмаўляць, паразважаць, а таксама навучыцца і пазнаць кананічнае права рыма-каталіцкага касцёла. І сёння, як кожную пятніцу, у нас у гасцях таксама прысутнічае ксёндз Дмітрый Пухальскі. Похвалены Ісус Христос. Навекі вечныя. Амэн. Узгадаю толькі, што сённяшняя праграма у прамым эфіры. Гэта значыць, што менавіта зараз падчас нашай праграмы кожны з вас мае магчымасць патэлефанаваць да нас дзеля таго, каб, быць можа, задаць некае пытанне, быць можа, таксама нешта пракаментаваць са свайго боку. І узгадаю толькі нашы нумары, па якіх вы можаце да нас звярнуцца. Гэта нумар Велкому плюс 375 44 513 73 97. Гэта нумар таксама МТС плюс 375 33 673 0973. Гэта таксама нумары нашай студыі, нумары з кодам горада Мінска, плюс 375 17 399 17 21, альбо нумар 375 17 364 69 64. Зараз папрашу нашага тэхніка, каб ён таксама на экранах вашых камп'ютараў включыў таксама застаўку, на якой вы таксама будзе такая магчымасць пабачыць гэтыя нумары. А цяпер перакажу слова нашаму госцю, ксяндзу Дмітрыю Пухальскаму. Вось узгадаю толькі, што наша тэма, падчас якой мы разважалі, гэта было сакрамент святарства. Ну, мы назвалі сакрамент пасвячэння. Пасвячэння, так, вось, менавіта. Моя віна, мія кульпа, бо ўжо памыліўся не першы раз. Ні на экзамене ў семінарыі двойку не пастаўлю. Дзякаваць Богу. Ось. Сапраўды, мы толькі пачалі нашы разважанні аб сакраменце пасвячэння, як ён называецца, казалі аб тым, што ёсць 3 ступені гэта сакраменту, гэта дыяканат, гэта прэзбітэрат і біскупскае пасвячэнне. Вось, і таксама трошкі пачалі, як гэта у тым парадку, якім гаворыць кодекс, першая частка гэта распарадчык сакраменту і сама цэлебрацыя сакраменту пасвячэння. Успелі сказаць такую рэч, што распарадчыкам гэта сакраменту можа быць толькі біскуп, прычым біскуп кансакраваны, біскуп, які сам прыняў біскупскае пасвячэнне. Вось. І ніхто іншы, акрамя біскупа, зрабіць чалавека святара, не мае такой сакраментальнай магчымасці. Проста ён не здольны. Ён можа рукі накласці, можа формулу прачытаць, толькі ён не здольны зрабіць чалавека святара, ці дыякана, ці біскупа. Вось. І таксама казалі, што ёсць некаторыя рэчы, мы пагаварылі ў мінулай перадачы пра біскупскае пасвячэнне, казалі аб тым, што не можа быць удзельна біскупскае пасвячэнне без наяўнасці папскага мандату. То есть, з аднаго боку, кожны біскуп можа высвяціць іншага чалавека на біскупа, на прэзбітэра, на дыякана, але ён гэтага не можа зрабіць без папскага мандату. Пасвячэнне будзе сапраўднае, калі ён так зробіць, не дай Божа, але гэты біскуп і той, які пасвячаў, той, каго пасвячалі, будзе знаходзіцца ў касцёльных пакараннях. То есть яны не змогуць выконваць сваю ўладу, не біскупскую, не ўладу кіравання, якая ёсць касцёле, я не буду ў гэту тэму ўваходзіць, бо яна сапраўды тэма вельмі вялікая, абшырная. Але таксама сказалі, што для біскупскага пасвячэння патрэбна 3 біскупы. Хаця, па сутнасці, свенціць адзін. Свенціць адзін галоўны называецца кансакратар, 2 дапаможных. Ёсць розныя тэорыі, чаму так ёсць, мы таксама там мяркоўвалі ў мінулай перадачы, але сёння ўжо ідзем далей менавіта гаворым пра прэзбітарскае, дыяканскае пасвячэнне, менавіта з гэтага пункту гледжання. Як распарадчык, то есть хто можа высвенчваць чалавека, і таксама трошкі пра эту цэлебрацыю. Права гаворыць так, што кожны кандыдат да прэзбітарату альбо дыяканату павінен быць пасвечаны сваім уласным біскупам або пры наяўнасці дадзена гэта біскупам дэмістарыйнага лісту. То есть мы казалі, яшчэ раз паўтаруся, толькі біскуп можа свенціць, такое пытанне які? Бо біскупаў на свеце многа.
Тым больш, што калі гэта законнік, то яшчэ больш складана. Калі законнік, яшчэ про это будзем казаць, бо там ёсць свае яшчэ пытанні, бо настаятель законнікаў это не біскуп звычайна, так. вось, і поэтому, але высвеціць можа толькі біскуп, да, поэтому ёсць таксама пэўныя механізмы, пра які мы таксама трошачкі ўзгадаем, да? То есть тут ёсць слова павінен быць пасвечаны сваім уласным біскупам, так, або пры наяўнасці дадзена гэта біскупам дэмісарыйнага лісту. І вось на самым пачатку у мяне такое пытанне: уласны біскуп гэты біскуп ардынарый ці можа быць таксама памацнічый? Вось тут ёсць пытанне, ксёндз Александр, вы карыстаецеся тэрміналогіяй кодекса 17-го года, скажем так, а не 83-го, старажытным, так, бо паняцце ардынарый, калі мы ўваходзім згодна з цяперашнім кодексам, ардынарый гэта і дэцызіяльны біскуп, і дапаможныя біскупы, калі не з'яўляюцца генеральнымі або біскупскімі вікарыямі, это ўсё ардынарый. Да? Але уласны біскуп, кодекс таксама гаворыць, перадусім, калі мы говорим пра дыяканскае прасвячэнне, то есть калі чалавек яшчэ не святар, нічога, ён вучыцца ў семінарыі, рыхтуецца стаць святаром, ну і пытанне, у якую дыцэзію пайсці служыць. Вось, і Вось, тут клопат. пытанне. Бо, напрыклад, добра, ну, у нас так прынята часцей за ўсё, я там паходжу з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, буду служыць у Мінска-Магілёўскай. Іду, напрыклад, у семінарыю, у Гродненскую, цяпер міждэцызіяльную, так, на першы прапедаўтычны курс, але рыхтуюся для таго, каб служыць у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, арцыбіскуп мяне ведае, да, ведае сваіх клерыкаў, гэтак далей, гэтак далей. Ну, і так склалася такая, скажем, у нас традыцыя, гэта, ну, не скажу, што это неправільна. Толькі трэба ведаць, што да моманту прыняцця пасвячэння я ў гэтай сферы, скажем так, чалавек свабодны. Да, то есть я магу па сутнасці выбраць любога біскупа, у дыцэзіі якога я хачу служыць. Ну добра, а як тады выбраць гэтага уласнага біскупа, калі я магу выбраць любога біскупа? Ну вось, поэтому чалавек... То значит дыцэзію, прабачце, так, нават не біскупа. Так, калі чалавек, ну, конечно, нешта думае, святаром не становіцца сёння на заўтра, это весь працэс фармацыі. Ну, кажу, звычайна, напрыклад, можа чалавек мае такую мару Германії стаць святаром, ну, добра, хай будзе ў Германіі, альбо ў Сібіры, альбо ў Афрыцы, там дзе-небудзь, так? Ну, чалавеку хочацца, да? Вось. Там ёсць іншая, канешне, магчымасці кодекс, да, але калі мы гаворым пра такое, вот малады чалавек, поўны запалу, энтузіязму, вось, ён, напрыклад, хоча служыць у дыцэзіі якой-небудзь кёльнскай у Германіі, так? Вось. Тады ён мае поўнае права звярнуцца да біскупа кёльнскай дыцэзіі, вось, каб паступіць там у семінарыю, напрыклад, і каб ён удзяліў яму пасля сакрамент пасвячэння. Ну, гэта зразумела тады, калі ў семінарыю паступіць, але калі, Да. напрыклад, напрыканцы семінарыі у, скажем, у Гродненскай, ён захоча служыць у Кёльне. Ну, тады у біскупа кёльнскага павінна нарадзіцца пытанне, чаму? А ён хоча быць, можа, у традыцыі нямецкай. Ось. Калі ласка. Ён можа это выбраць, только тут уключаюцца чарговыя механізмы. Конечно, біскуп кёльнскі тады павінен запытаць біскупа альбо Мінска-Магілёўска, альбо што это за чалавек. Альбо колькі грошаў павінен аддаць за яго навучанне. Ну, можа і такое, да, што это за чалавек. Можа так сапраўды было, што ён з самага пачатку там, да, чалавек мае такі місійны запал, кажуць, місійнае пакліканне. Ну, пра Германію, пра місію цяжка казаць, канешне, але да, то есть ён много раз казаў, што вось ён хоча паехаць туды-сюды, вось, і у такой сітуацыі можа быць тады біскуп, калі кёльнскі звяртаецца, чаму гэты чалавек не служыць у сваёй краіне, толькі хоча служыць у іншай. Біскуп, ён заўсёды так хацеў. Хіба што будзе змяняць семінарыі, так як часамі здараецца у нас, што 2 курсы ў гэтай семінарыі, 2 курсы ў наступнай і апошнія 2 курсы яшчэ ў чарговай. Так, і поэтому то, што мы гаворым, поэтому, бо сакрамент пасвячэння справа вельмі важная. Біскуп, калі ён некаму удзяляе гэты сакрамент, ён павінен мець упэўненасць, што это за чалавек. Бо, скажу, нармальная сітуацыя, як мы казалі, чалавек прыйшоў, захацеў сваю дыцэзію, семінарыю, вось, біскуп яго ведае, біскуп яго рукапалагае, тут усе дакументы і просьбы аб паслугах, і семінарыя яго ведае, святары яго ведаюць, окей. Ну, а калі ўжо такое пачынаецца, ну, не скажу, што дрэнная рэч, ну, проста такое матанне па дыцэзіях, а тут так, 2 гады тут, а год тут, заўсёды пытанне, чаму? Бо, ну, на жаль, могуць быць розныя праблемы ў чалавека, і чалавек можа тых праблем лётаць. Тут што-то скрыць, там што-то не дагаворыць. Ну, бо як чалавек знаходіцца ў супольнасці, нават у адной супольнасці 5-6 гадоў, што б ты не скраў, усё яно выйдзе. Там, ну, хаця па-ўсякам бывае, вось, ну, але нейкі, поэтому, калі чалавек хоча памяняць,
Нармальная практыка, таксама як у звычайнай працы. Да? Чалавек працуе там 20 гадоў на адным месцы, бац, мяняць фірму. Канешне, кіраўнік новай фірмы пытаецца рэкамендацыі старого, што ты там працаваў, што рабіў, Хто ты такі, чаму змяняеш і так далей. Бо заўсёды это нармальна. Тым больш, кажу, калі гэта справа датычыць сакраменту пасвячэння. Біскуп не можа першага лепшага, то есть з пункту гледжання сакраментальнага можа. Біскуп на любого хлопца. Ну і з пункту гледжання таксама кананічнага права можа па сутнасці. Только права, далей кажам, тут павінна фармацыя быць. Біскуп не павінен без фармацыі ўдзяляць. Не павінен. Не, я разумею, але я маю на ўвазе, што пасля заканчэння семінарыі можа звярнуцца да любого біскупа з просьбай о прыняцці да дэцэзіі і ўдзяленні святарства. Так. І біскуп можа гэта зрабіць. Только опять, біскуп павінен мець упэўнены, што за чалавек, ведаць яго. Канешне, калі чалавек прыйшоў 1 мая, скажа, давай мне другого ўдзялі сакрамент, біскупа народзіцца пытанне, чаму так хутка і чаго ты хочаш так. Поэтому это ўсё, скажем, у касцёла ёсць багатая традыцыя з тымі усімі справамі, нават тут працуючы ў куры і прыходзяць розныя кандыдаты, часамі у семінару, часамі там розныя справы здараюцца, да? Просто ўжо ведаеш, як паступаць у канкрэтнай сітуацыі. Да? Таму, вось это, але да чаго мы то ўсё гаворым, да? Што уласным біскупам перад прыняццем дэканата бывае альбо біскуп той дзе чалавек радзіўся, пражывае, альбо той, якога ён сабе выберыць для служэння ў дыцэзе, якога ён хоча быць. Опять же, трэба, што не проста сабе выбраў, як у магазине кавалак калбасы гэты хачу. Да? Толькі, конечно, той біскуп, адна справа, што ты яго выбраў, а другая справа, што біскуп хоча сябе прыняць. То значит, біскуп выбірае цябе таксама? У пэўным сэнсе так, бо яшчэ звяртаючыся, бо это справа сакраменту пасвячэнняў, і тут, канешне, не можа быць людзей такіх. А узгадаю толькі, што Христос сам выбіраў вучняў сабе апосталаў, а не апосталы выбіралі Христа. Тут уже гаворка ідзе, скажем, мы кажам, што адказваем на пакліканне ў моманце, калі, напрыклад, ідзём у семінарыю. Да? На самом пачатку я лічу, што пан Бог мяне кліча, іду ў семінарыю, это весь працэс пачынаецца фармацыйны. Всякае можа здарыцца ў семінарыі, вось. І тут такая дысцыпліна, тут іншая, часамі это адрозніваецца ў семінарыі да семінарыі. У адной можна мець мабільны тэлефон, другой нельга, у адной можна там што-небудзь выйсці ў горад пасля абеда кожны дзень, другой 3 разы ў тыдзень і так далей. Да? Кожны ў чужы манастыр сваім уставам не ходзіць, так гаворыцца. Тым больш розныя звычаі яшчэ. Розныя звычаі і дзяржаўныя і так далей. Семінары ў Германіі, семінары ў Беларусі адрозніваюцца вельмі моцна. Вось, поэтому... Але тут мы говорим об дыяканскім пасвячэнні. Але калі ўжо говорим пра святарскае пасвячэнне, пра прэзбітарскае пасвячэнне, то чалавек ужо дыякан. І ў моманце прыняцця сакраменту пасвячэння ступені дэканата з'яўляецца такая рэч, якая называецца дзіўным словом інкардынацыя. І тут і мне здаецца, трэба падкрэсліць нашым радыёслухачам і заўважыць, што пасведчанні адбываюцца па чарзе, што няма магчымасці пераскочыць. Так, конечно. Што няма магчымасці адразу прэзбітарату альбо адразу біскупам стаць. У савецкія часы была такая сітуацыя, што біскупаў вельмі мала, і невядома, як там ці біскупы калі дачакаюцца, калі прыедуць, не прыедуць, былі ў суботу дыяканат, у нядзелю прэзбітарат, але яны былі аддзелены. Да? То есть чалавек дыякана мог быць... Што чарга была захавана. Так. Ён мог пабыць дыяканам толькі адну ноч, па сутнасці. 12 гадзін. Так, можа 12 гадзін, бо права гаворыць цяпер 6 месяцаў, але біскуп можа даць дыспенсу заўсёды. Да? У такой сітуацыі, калі невядома, ці біскуп калі даедзе, ці не даедзе, сёння дыякан, заўтра прэзбітар, там ужо будзем глядзець. Да? Вось, поэтому, да? І з'яўляецца такая рэч інкардынацыя. Што это такое? Тут вельмі пастараюсь проста расказаць. То есть кожны духоўная асоба, а пры прыняцці сакраменту дыяканата чалавек становіцца духоўнай асобай, кожная духоўная асоба належыць да нейкай, скажем так, касцёльнай адзінкі. Адміністрацыйнай. Можа быць адміністрацыйнай, не заўсёды. Бо яшчэ тэрытарыяльныя ёсць. Ёсць тэрытарыяльныя, напрыклад, дыяцэзіі. Мы, дыцэзіяльныя святары, інкардынаваны, напрыклад, у Мінска-Магілёўскую архідыяцэзію. Ёсць святары інкардынаваны Віцебскую, Пінскую, Гродзенскую, Варшаўскую, Маскоўскую і так далей. Прапіска. Груба кажучы, прапіска. То есть належыць як бы да гэтай дыяцэзіі. То, што прапісана, бо можа працаваць у іншым месцы. Прапісана тут, а працуе дзень у іншым месцы. То есть это
І можа быць таксама інкардынацыя ў інстытуты кансакраванага жыцця. Мы ведаем законнікаў, айцоў, францішканаў, кармелітаў, салезіянаў, палатыну, яшчэ невядома каго. Яны ўжо не ў дыцэзію інкардынаваны, толькі ў сваю супольнасць, у свой закон, Правінцыю. Правінцыю канкрэтную, яны інкардынавану закон уже канкрэтна. Да? Вось. І некаторыя свецкія інстытуты, якім даеце такое права апостальскі пасад, могуць у сябе інкардынаваць, там, напрыклад, я не ведаю, шанштадтскі хіба брат. Ну, я не скажу цяпер, бо не ведаю дакладна хто, каб не было непраўдзівай інфармацыі. Некаторыя, вельмі немногія, могуць у сябе інкардынаваць. То есть не можа быць такой сітуацыі ў касцёле, што святар, кот Матроскін, кот Гуляцкі сам па сабе. Свабодны. Свабодны. У святара заўсёды ёсць біскуп. Ёсць настаяцель. Ёсць улада вышэйшая. Ёсць улада вышэйшая, да? То есть святар ніколі сам па сабе. Улада вышэйшая няма толькі ў папа рымскага. Да? У астатніх усіх ёсць. Это дысцыпліна касцёла. А вось адносні інкардынацыі хацеўся запытаць адносні біскупаў. Ну, бо па сутнасці таксама як асоба духоўная інкардынавана, а вось калі свінцяць на біскупа для іншай дыцэзіі яго. Не, тады біскуп становіцца членам калегіі біскупаў. Это ўжо іншая. Зусім іншая. Зусім іншая справа. Тут уже справа калегіі так біскупаў. мне пытанне прыйшло. Так, это ўжо іншая справа. То ўжо біскуп ён не інкардынаваны ў ніякую дыцэзію. Ён становіцца членам калегіі біскупаў, членам, як бы, таму кажуць, астатняе, што это было. А ў тым дакуменце, які выйшаў 2 дні таму назад, Episcoporum Communio, свежачок 18 верасня папа эту апостольскую канстытуцыю падпісаў, якая датычыць працы на сінодзе біскупаў, які пачнецца ў кастрычніку, але это апостольская канстытуцыя, якая будзе ўжо далей абавязваць. І вось там у першых раздзелах, я так вельмі бегла і прайшоўся, так, каб паглядзець, што цікава там ёсць, і там вось у першых раздзелах, у першых пунктах вельмі моцна гэта падкрэслена, да, адказнасць кожнага біскупа за ўвесь касцёл. За ўвесь, не за сваю дыцэзію. Не толькі свой. Да, ён мае канкрэтна абавязкі ў этой дыцэзіі. Понятно, што арцыбіскуп Мінска-Магілёўскі не можа прызначыць пробашча варшаўскай дыцэзіі. Понятно, тут дысцыпліна, права ў кожны свой біскуп. Але адказнасць біскупа, ягоная сакраментальная адказнасць, да, адказнасць абавязак навучання, абавязак асвячэння і так далей, яна распаўсюджваецца на ўвесь касцёл. То есть адказнасць, і там у гэтым дакуменце вельмі моцна падкрэслена, адказнасць кожнага біскупа за ўвесь касцёл менавіта на моцы таго, што ён з'яўляецца членам калегіі біскупаў. І цяпер ці змяняюцца нейкія правы біскупа адносні гэтага дакументу, адносні быцця, напрыклад, у іншай дыцэзіі. Бо ведаю, што, напрыклад, калі біскуп прыязджае да іншай дыцэзіі, то ён не можа без дазволу мясцовага біскупа карыстацца, напрыклад, пастаралам. Так, ну это уже прадпісанні такія, скажем, да, ён наогул... Так вось адносні гэтага дакументу. У дакуменце это нічого не прапісана, там канкрэтна, бо справа, этот дакумент гаворыць аб біскупскай, скажем так, сітуацыі на сінодзе біскупа, менавіта падчас трывання сіноду. Там ёсць падрыхтоўчая фаза, асноўная фаза і фаза выканальная, так званая. То есть там гэтыя справы парушаныя, але як бы як уступленнем было такое, вось там усё 2 альбо 3 пункцікі. Папа вельмі файна нагадаў вось это навучанне касцёла менавіта аб тым, кім з'яўляюцца біскупы, да, кім з'яўляюцца ва ўсім касцёле, не толькі ў сябе ў дыцэзіі. Як наступнікі апосталаў, да, бо прэзбітэраты, святары, скажем, яны супрацоўнікі біскупа ў канкрэтнай дыяцэзіі. Да, то есть, калі я святар Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, то я, ну, скажем, працую ў гэтай дыяцэзіі, маю адказнасць за свае абавязкі, які я выконваю. Да, я магу паехаць у іншую дыяцэзію, магу там спавядаць, калі такі дазвол мае, гэтак далей, гэтак далей. Вось, ну, але я, скажем, абмежаваны да Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Вось, біскупы гэта ўжо члены калегіі біскупаў. Да, яны не абмежаваны ўжо толькі. Да, поэтому тут у біскупаў справа трошкі інакш выглядае зусім. Вось, але вяртаючыся, кажем, як да нашых баранаў. Інкардынацыя. Да, інкардынацыя, да? Вось. І калі ўжо гаворым пра, напрыклад, чалавек прыняў сакрамент пасвячэння ў ступені дыяканату, і тут уже яго ўласным біскупам з'яўляецца біскуп той дыяцэзіі, дзе ён несе сваё служэнне, якой быў інкардынаваны. Напрыклад, быў Мінска-Магілёўску, значыць, маім уласным біскупам з'яўляецца біскуп той дыяцэзіі, дзе я цяпер знаходжуся. І вось цяпер, якія абавязкі накладаюцца на дыякана, а пазней таксама і на прэзбітара, праз сам факт інкардынацыі? Тут ёсць, ну, перадусім, самае галоўнае абавязак паслухмянасці свайму біскупу.
Да? То есть падчас прыняцця сакраменту пасвячэння там ёсць много абяцанняў. Тут і цэлібат чалавек абяцае, тут абяцае маліцца літургіі гадзінаў, тут абяцае рабіць усё магчымае, каб павялічыць сваю адукацыю, каб вера павялічылась, каб з дапамогай Божай ласкі верна выконваць тое заданне, якое касцёл дае. Ну, але перадусім, конечно, абавязак паслухмянасці. Паслухмянасці свайму ардынарыю, як там в залежнасці у рытуале гаворыцца, залежа каго высвячае біскуп. Да? Калі біскуп дэцызіяльны высвячае дэцызіяльнага святара, то такое пытанне, чи абяцаеш мне і маім наступнікам пашану і паслухмянасць. Да? То есть біскуп дэцызіяльны, напрыклад, мінска-магілёўскі, удзяляючы сакраменту пасвячэння альбо д'яканскага, альбо прэзбітарскага, дэцызіяльнаму святару сваёй дыяцэзіі пытаецца, чи абяцаеш мне і маім наступнікам. Да? То есть я як бы уже на ўсё жыццё забавязваюся быць паслухмяным арцыбіскупу мінска-магілёўскаму, кім бы ён ні быў. Сёння арцыбіскуп Тадэвуш, жыццё ідзе, пасля это можа памяняцца, напэўна, будзе некалі мяняцца, бо ніхто не вечны ў гэтым свеце. Але заўсёды я на моцы сакраменту пасвячэння маю абавязак паслухмянасці арцыбіскупу мінска-магілёўскаму. А па мацнейшым? Нет, мне і маім наступнікам. Ну так, а яны ж паралельна ідуць. Не, паралельна ніхто не ідзе. Не? Дыцэзіяй кіруе дэцызіяльны біскуп. Ну так. Так, толькі дэцызіяльны біскуп, дапаможныя біскупы. Я вось чаму пытаюся, бо у нас была размова адносна дапаможных біскупаў, што яны таксама з'яўляюцца ардынарыямі. І там, дзе кодэкс гаворыць, што такое ардынарыямі, яны маюць нейкую ардынарную ўладу. Да? То есть яны маюць, скажем, тое, што кодэкс называе выканаўчай уладай, і канкрэтныя рэчы, там кодэкс дае магчымасць, напрыклад, дазвол на споведь можа даць не толькі дэцызіяльны біскуп, толькі ардынарый месца. Па сутнасці, кожны з нашых дапаможных біскупаў можа мне даць дазвол на споведь. Да? Ну так, а тут адносне паслухмянасці вось. А паслухмянасць тычыць толькі дэцызіяльнага біскупа. Толькі дэцызіяльна. Менавіта тая паслухмянасць, якую абяцаем у сакраменце пасвячэння. Да? То есть, напрыклад, мяне не могуць пакараць за тое, што я буду непаслухмяны дапаможнаму біскупу. Калі я буду непаслухмяным дэцызіяльнаму біскупу, тады можа быць пакараны. Калі дапаможны не павінен дзейнічаць супраць дэцызіяльнага біскупа. Канешне, калі будзе, напэўна, нейкі канфлікт паміж, грубо кажучы, мной дапаможным біскупам, нейк ужо арцыбіскуп будзе ў гэта нейк старацца справу вырашыць тут нечую пазіцыю. Калі ён мне ўжо скажа зрабіць то, што ён гаворыць, трудно, трэба будзе рабіць. Да. Тады ўжо паслухмянасць да біскупа дэцызіяльнага. Так, але сам па сабе факт толькі мне і маім наступнікам. Да? То есть гэта справа. Калі, напрыклад, удзяляць сакрамент пасвячэння прадстаўніку законнага інстытуту, законніку нейкаму, тады ўжо біскуп у гэтым моманце пытаецца, ці абяцаеш свайму біскупу таго месца, дзе будзе служыць, мне здаецца, так пашану і паслухмянасць, да? Бо законнік можа служыць сёння там, заўтра там, сёння ў гэтай дыцэзіі, у іншай дыцэзіі. Да? І, напрыклад, калі біскуп пасвячае некага іншага на падставе дэмісарыйных лістоў, то есть такі спецыяльны дазвол, ці абяцаеш свайму біскупу пашану і паслухмянасць. Да? То есть нейкаму біскупу свайму ўласнаму, які ў цябе будзе. Але заўсёды ў адносінах да біскупа і заўсёды пашана і паслухмянасць. Так, заўсёды пашана і паслухмянасць да біскупа. Вось гэта прыгожая дысцыпліна касцёла. Сапраўды, вось то, што пан Езус такую сістэму, такую мадэль касцёла выбраў. Вось, і яна трывае, бачым, 2000 гадоў трывае. Часамі, напэўна, ксёндз Александр таксама ведае, іншыя святары ведаюць, нялёгка з той паслухмянасцю бываюць. Ну так, розныя па-рознаму сітуацыі бываюць. Вось, але з перспектывы часу бачыш, што касцёл ўсё-такі мудра паступае, вельмі мудра, і праз біскупа ўсё-такі Дух Святы таксама дзейнічае. Нават калі нам это адразу не падабаецца. Усякае бывае. Ну так. Вось. І гэта вот такая справа. То есть альбо уласны біскуп, кодэкс гаворыць, павінен высвячаць уласны. Всякае мы ведаем, бывае біскуп можа захварэць, можа нейкія важныя справы. Напрыклад, можа біскуп, які з'яўляецца кардыналам, напрыклад, памёр папа, біскуп тут ужо ўсё было прызначана, ён павінен ехаць на канклаву і гэтак далей. Просто, розныя жыццёвыя сітуацыі бываюць. Тады можа таксама удзяліць сакрамент іншы біскуп, так, якога рукапаложыць, якога папросіць той біскуп на падставе дэмісарыйнага ліста. То есть такого спецыяльнага дакументу, дазволу, у якім як бы свой біскуп гаворыць, да, гэтага чалавека можна пасвячаць. Ці дэцызіяльны біскуп павінен выстаўляць вось гэты ліст біскупу ардынарыю тады, калі яны дзейнічаюць у
сваёй дэцэзіі. Ну, фармальна добра, каб было, ну, але звычайна ўжо на тэрыторыі, скажем так, прасторах дыяцэзіі ўжо звычайна дапаможны біскуп пасвячае без гэтага. То есть у практыцы яно не робіцца, ну, бо калі дапаможны біскуп той самай дыяцэзіі, ён хіба таксама ведае, часцей за ўсё ўжо такой бюракратыяй ўжо так не займаецца, ўжо з трэці на другі паверх пісьма не будзем пісаць, ўжо ўсё ж такі, пэўныя справы. Іншая справа, калі датычыць прадстаўнікоў законных інстытутаў. Бо, як мы ўжо сказалі, у законных інстытутаў іх настаяцелі, яны не біскупы. Да, то есть, да, чалавек фармуецца, адбывае пастулат, навіцыят, у семінарыі вучыцца, да, ішла справа да пасвячэнняў, бо так усім жыццём кіруе правінцыял, так? Куды паехаць, там, дзе будзеш працаваць, што будзеш служыць і так далей, але сакраменту пасвячэння правінцыял удзяліць не можа, бо ён не біскуп. Хіба што біскуп. Часцей, ну, это вельмі, я не ведаю такій сітуацыі, каб біскуп быў правінцыялам. Ну, так. Часцей за ўсё не, это ўсё-такі святар, это не біскуп. Вось, і тады што? Тады правінцыял шукае нейкага біскупа, любога біскупа, які можа ўдзяліць сакраменту. Вось. Знайшоўшы біскупа, ён дае ему менавіта гэтыя дэмісарыйныя лісты, да, што гэтых, бо біскуп натуральна не ведае законнікаў, ён адкуль іх можа ведаць, да? Вось, і правінцыял тады ўжо свайму, то я ведаю, хто такія, то яны годныя, фармацыю адбылі, яны там не маюць перашкоды, гэтак далей, не маюць неправільнасці ніякія да пасвячэння. Да? Ім можна ўдзяліць сакрамент пасвячэння. Біскуп, упэўніўшыся, прачытаўшы, паглядзеўшы, вось ён удзяляе гэты сакрамент. Да? То есть ужо, понятна, на падставе гэтага дакумента, гэтага, ну, скажем, такой, ну, не то, што дазволу, такой спраўкі, не ведаю, як я лепш называю, такі дакумент, які сапраўды дазваляе біскупу, бо біскуп павінен упэўніцца, што як бы там ні было, хоць я сказаю, добры чалавек, ну, але тут ужо павінна быць бумага. Як кажам, да? Павінна быць бумага, бо біскуп удзяляе сакраменту. Опять же, гаворка ідзе аб святасці сакраменту. Ну вось, таму што на працягу гэтай фармацыі чалавека пазналі, чалавека зразумелі, бо мне ўзгадваецца той момант, які адбыўся аднойчы ў семінарыі ў Расіі, вось канкрэтна кажучы, у Петербургу, калі другой нема семінарыі. Так, пасля першага курсу адзін з студэнтаў семінарыі, вось, алюмнаў, паехаў да радзімы сваёй, а ён, хіба, калі не памыляюся, з Найробі паходзіў, вось. Ну і калі прыйшоў той час вяртацца, вось, ён напісаў пісьмо да семінарыі, што не можа вярнуцца на час у сувязі з тым, што жонка яго не пушчае. Так, напрыклад, так. Можа быць такая сітуацыя, поэтому, как бы, вось. Наступная рэч яшчэ кодэкс такую гаворыць, што па-за тэрыторыі сваёй юрысдыкцыі біскуп можа ўдзяляць пасвячэнне толькі з дазволу дыцэзіяльнага біскупа. То есть тут у касцёле зноў-такі вельмі моцна трымаецца прынцып тэрытарыяльнасці. То есть ёсць дыцэзія, ёсць там біскуп. Хто б мяне не папрасіў бы, напрыклад, ну, часы законнікі мы кажам, ён можа любога біскупа папрасіць, каб удзяліў, але павінен быць паведамлены дыцэзіяльны біскуп. То есть аб усіх пасвячэннях, які адбываюцца на тэрыторыі дыяцэзіі, біскуп павінен ведаць. А ці ёсць, быць можа, такія месцы ў свеце, якія выняты з-пад тэрытарыяльнасці? Ёсць. Бо, ну, калі мы дойдзем некалі да гэта пра розныя структуры касцёла будзем размаўляць, можа быць персанальныя структуры. Напрыклад, самае простое вайсковая дыяцэзія ў Польшчы, напрыклад, персанальныя дыяцэзіі для нейкіх нацыянальнасцяў канкрэтных. А тэрытарыяльная Грэнландія, Антарктыка? Не, там тэрытарыяльныя ўсе. Наскільки я веду, тэрытарыяльныя. І так трэба будзе да біскупа звяртацца. Так, так. Але, напрыклад, са мной вучыліся ў семінарыі, бо у нас была семінарыя ў архідыяцэзіі Варшаўскай, і вучыліся таксама семінарысты, якія хацелі быць ваеннымі капеланамі. А ў Польшы ёсць такая, акрамя тэрытарыяльнай дыяцэзіі, ёсць яшчэ дыяцэзія ардынарыят палёвы польскага войска. Да, то есть это капеланы, якія працуюць у арміі. Да, ёсць армія, ёсць там вся структура арміі, дзе яны едуць на нейкую міратворчую, тады пры мне ў Ірак ездзілі, гэтак далей, заўсёды з ім ёсць капелан. Ось. Ну і гэтыя хлопцы, якія хацелі быць святарамі, але святарамі такое асаблівае служэнне ў войску, менавіта быць святарамі ў войску. Ось. І на тэрыторыі там частак вайсковых ёсць таксама парафіі, да? І ўжо тая парафія не належыць да тэрыторыі дыяцэзіі, дзе яна знаходзіцца тэрытарыяльна, толькі маюць юрысдыкцыю ўжо біскуп палёвы, ён называе, то есть ваенны біскуп,
і ён ужо з'яўляецца іх ардынарыем, іх біскупам, толькі ўжо не на падставе тэрыторыі, бо па сутнасці тэрыторыя это ўся Польшча, да, толькі да гэтай дыяцэзіі належаць военнослужачыя, іх сем'і, тыя, хто працуе ў войску. І цяпер, калі вось гэты біскуп захоча высвенціць свайго святара на капелана, то ён не павінен пытацца нікого. Калі у тым сваім касцёле дзень, калі ён ужо хоча, напрыклад, пайсці ў цэзіяльную там катедру, бо прыгожы касцёл, бо часамі вайсковыя касцёлы там трошкі выглядаюць, каплічкі такія невялічкія. Казарменныя трошкі, асабліва савецкіх часоў ідзе, бо ў Польшы таксама гэта было. Капеланы былі, але так это ўсё было найгоршае там, што маглі давалі. Вось тады, канешне, павінен ужо паведаміць, папрасіць дазволу цэзіяльнага біскупа на гэты акт. Вот. Але ў сваім касцёле, калі это гарнізоновы касцёл называецца, да, то есть военны касцёл, у сваім касцёле можа рабіць што угодно. Да, то есть это прыклад таго, што ёсць не толькі такія тэрытарыяльныя структуры. Ёсць цяпер у касцёле структура для англіканскіх, былых англікан, якія навяртаюцца на каталіцтва. Ёсць яшчэ іншыя персанальныя структуры. Вось. У кожнай з іх ёсць нейкі настаяцель. Ці ён біскуп, ці ён не біскуп. Ужо іншая справа. Да, то есть, калі ён біскуп, ён сам можа свенціць. Калі ён не біскуп, то павінен шукаць нейкага біскупа, які вось у гэтай канкрэтнай сітуацыі удзеліў бы сакраменту пасвячэння. Вось. І гэта справа вось такая вельмі важная. Да? І калі мы гаворым яшчэ пра гэтыя дэмісарыйныя лісты, да, то есть дазволы, тут справа такая яшчэ ёсць, што яны могуць быць накіраваныя любому біскупу за выключэннем біскупа іншага абрада. То есть, напрыклад, калі ёсць кандыдат да святарства, напрыклад, усходняга абраду, тое, што мы называем грэка-католікам, напрыклад, у Беларусі, да, то такого кандыдата можа пасвяціць толькі біскуп грэка-каталіцкі. У нас яго няма ў Беларусі, вось, ну, але тоже іншая справа. Да? То есть, а калі гэта рыма-каталіцкі, то ўсходняга абраду тоже не можа свяціць? Не можа. І больш таго, калі біскуп высвенціць не свайго падуладнага, а менавіта з абраду, ён сам падае ў кананічнае пакаранне і на працягу года мае забарону удзяляць сакрамент пасвячэння. То есть это справа такая. А сам святар, які атрымаў, ён таксама суспендаваны будзе. То значит, але ён тады кем становіцца-то? Якога абраду? Вось пытанне, да, пытанне. Ну, такога абрада, якога біскуп, вось, але якога высвенціў. То значит, вучыўся ў семінары рыма-каталіцкай, хацеў стаць рыма-каталіцкім святаром, папаў пад раздачу грэка-каталіцкага і раптоўна стаў грэка-католікам? Не, атрымаецца такая сітуацыя. Часцей за ўсё, як бывае, напрыклад, той же Расіі. Да, то есть, чалавек быў ахрышчаны ў царкве праваслаўнай, вось, ён праз нейкі час перайшоў на каталіцтва, пачаў хадзіць у касцёл. Стаў грэка-католікам. Толькі, вот, именно правильно, то ён стаў грэка-католікам. І да моманту ён можа ўсе хадзіць, усе сакраманты прымаць, але да моманту, пакуль ён не захоча прыняць сакрамент святарства, альбо сужэнства, то сужэнства, калі два такіх самых... Ну, сужэнства нас цяпер не цікавіць. Святарства, да? І ў такой сітуацыі трэба прасіць адпаведную дыспенсу ад апостольскай сталіцы, каб чалавек перайшоў на каталіцтва. Гэта справа павінна быць вырашана, але ў кангрэгацыі. На ўзроўні дыцэзіі гэта вырашыць немагчыма. Немагчыма, да, то есть тут уже павінна справа кангрэгацыі, усходніх касцёлаў. Вось там па-рознаму бываюць, вось гэтай, ну, але справа павінна быць, калі біскуп просто так, лацінскі біскуп высвенціць гэта кандыдата, то і біскуп пакаранне будуць, і кандыдаты, там нічого добрага не будуць. Конечно, пасля эта справа адкручваецца, бо, ну, скажем так, сакраментальна ён святар. Бо сакраментальна біскуп мае ўладу удзяліць сакраменту пасвячэння, да, толькі вось гэта дысцыплінарная справа, яна тут выходзіць у месца. Ну, наступнае пытанне, хто можа стаць святаром? Ну так, д'яканам. Ну, хто можа прыняць сакрамент пасвячэння, можа быць, так скажам. Ну так, толькі што мне здаецца, што вось сакрамент пасвячэння д'яканату цяпер трохі адрозніваецца ад таго, што было раней. Ну, раней былі розныя ступені, там былі што такое паняцце ніжэйшае пасвячэнне, вышэйшае пасвячэнне. Ну так, але мяне цяпер цікавіць праблема цэлібату. Ну, з цэлібатам, то это не самая вялікая праблема. Ну, некаторыя бы сказалі, што не, самая вялікая праблема. Правда такая ёсць, што как бы... Бо д'якан можа не быць цэлібатарыюшам, напрыклад, у нас, у рыма-католікаў.
Поверьте, святар можа не быць цэлібатарыюшам. У рыма-католікаў? Прычым абсалютна легальна і праўна, пра гэта будзем гаварыць. О, цікава. Ось, цікава, А але... гэтага мала хто ведае. Так, ўвогуле. не, ну, конечно, это выключэнне, пэўнае выключэнне, вось, але такая магчымасць, то есть это не догма, што святар павінен, дысцыпліна касцёла, і ў некаторых выпадках нават, я ўжо не пра англікану успамінаў, Так. то есть, напрыклад, англіканскі святар, ён быў жанаты, і калі ён вяртаецца на каталіцтва, ну, што з жонкай рабіць? Манастыр? Ёсць жонка, ёсць сям'я, ёсць дзеці, поэтому ён, ён уже біскупам ніколі не стане, але святарскае служэнне, не будучы цэлібатарыем, ён спакойна можа ёсць яшчэ там некаторыя выключэнні, пра іх таксама будзем казаць, да? Таксама дыяканат, калі мы гаворым, ёсць такое паняцце як сталы дыяканат, можа пра гэта таксама будзем казаць пазней у нашых перадачах. Таксама можа прыняць чалавек жанаты, гэта сакрамент, можа не жыць у цэлібаце, вось, ну, але там таксама ёсць пэўныя патрабаванні да гэтага, да? То есть касцёл дапускае родна. Поэтому, калі мы гаворым, што наогул пра сакрамент пасвячэння, то сапраўдным чынам можа прыняць толькі ахрышчаны мужчына. Ну, вось. Так што, дарагія нашы радыёслухачы, памятайце, што жанчына святаром стаць не можа ні ў якім выпадку. Жанчына святаром. Тут ёсць вельмі многа і выказаний, нават папа Ян Павел II выкарыстаў свой прывілей, скажем так, сказаць, экс-магістра. Экс-катедра, што сакрамент пасвячэння ўдзяляць толькі мужчынам. Всё. Амен, дыскусіі ніякай няма, ось, как бы там каму не хацелася і гэтак далей, сакрамент пасвячэння сапраўдным чынам можа атрымаць толькі ахрышчаны мужчына. Вось, тут яшчэ слова ахрышчаны ёсць. Да, поэтому вельмі важна, прымаючы ў семінарыі, заўсёды семінарыя патрабуе многа розных дакументаў, самае галоўнае дакумент аб святым хросце. Пасля ўжо канфірмацыі, бо канфірмацыі няма, то канфірмацыю можа пасля ўдзяліць, да? Але калі няма хросту, то няма ніякага іншага сакраменту. Поэтому вось эта справа ахрышчаны мужчына, поэтому нават калі няма дакументаў, як у маёй сітуацыі было, ну, бо большая з нас цяпер уже маладзейшыя ўжо становяцца святарамі, ўжо становяцца святарамі хлопцы, якія нарадзіліся ў 90-х гадах. Трэба было, памятаю, хросную цягнуць, маці цягнуць, сведчанне пад прысягай складаць. Але гэта зноў такі інструмент, які ёсць у касцёле, каб даказаць факт хросту. Ну, бо я яго не памятаю. Я быў маленькім немаўляткам, калі мяне хрысцілі. Понятно, бацькі памятаюць хросны, гэтак далей, дзякуй Богу, не жывуць. Вось, яны маглі это пацвердзіць. Іншая сітуацыя, калі ніхто не мог это пацвердзіць, нема жывых, тады ўжо там ёсць пэўная. Вось, ну, але зараз не пра што разговор, да? То есть ахрышчаны мужчына. Да? Калі сталася б так, што чалавек быў не ахрышчаны, то сакрамент пасвячэння не сапраўдны. І вось цяпер я хацеў бы звярнуцца да гэтага праблему мужчына, бо ў сувязі з тым, што ў свеце цяпер вельмі шмат розных ідэй адносне вось гэтых гендерных прыналежнасцяў і так далей, і так далей. Так вось, як касцёл на гэта ставіцца? Ну, калі мы гаворым слова мужчына, то гаворым пра мужчыну, якім яго сатварыў пан Бог. То значы на ўзроўні і генетычным, і сацыяльным, і фізіялагічным. Так. Чалавек павінен быць нарадзіцца мужчынай. У паўнаце гэтага слова. У паўнаце гэтага слова з усімі первічнымі, вторычнымі палавымі прызнакамі гэтак далей. І магчымасцямі. Магчымасцямі, да? То есть, поэтому тут, калі нават нехта мяняе, праводзіць аперацыю па змене полу ці нешта іншай справы, такія людзі святарамі стаць не могуць. Так? Бо, ну, яны былі народжаны не мужчынай, і Божы план быў такі ўсюды да гэтага чалавека, каб ён быў жанчынай. Ну, напрыклад, калі мы гаворым пра аперацыі па змене полу. Вось, поэтому тут конкретно мужчына, як пан Бог яго, кажуць, як пан Бог яго сатварыў, вось мужчына, толькі мужчына можа стаць святаром, ахрышчаны, да? Але это сапраўднасць, как бы это мінімальная рэч, калі мы наогул гаворым пра магчымасць атрымання. Але для годнага прэзбітэрскага або дыяканскага пасвячэння, да, патрабуецца, каб кандыдат, па-першае, прайшоў усе іспыты па нормах права. Да, то есть то, што мы казалі, біскуп першага лепшага з вуліцы не можа пасвяціць. Усе іспыты па нормах права. То есть уся семінарыйная фармацыя. Мінімум 2 гады філасофіі, 4 тэалогіі павінна быць. Да? Павінны быць усе іншыя справы захаваны. Усе гэтыя іспыты, скруціння, так званыя, размовы з біскупамі перад паслугамі, электарат, акалітат, кандыдат да прыняць сакраменту пасвячэння. То есть, па сутнасці, касцёл вельмі моцна, ну, як бы, нават некаторыя вінавачваюць занадта моцна вось падчас фармацыі
прыдзіраецца, скажем, да хлопцаў. Да? Вот, я хочу стаць ксяндзом і ўсё. Ты падчас вучобы ў семінарыі не раз будзеш пісаць сваёй рукой, што я хочу стаць святаром. Пры прыняцці духоўнага строю, калі сутану даюць і так далей. Да? Чаму? Таму што пасля ўжо пасвячэння, можа, не дай Божа, ў жыцці сустанецца, ніхто б не сказаў, я не хацеў, мяне прымусілі. Ты сразу открываецца папачку твою, глядзі, от ты ішоў у семінарыю, пішаш, што хацеў быць, тут сутану табе давалі, хацеў, тут лектарат хацеў, акалітат хацеў, прэсбітэрат хацеў, дыяканскае пасвячэнне хацеў, прэсбітарскае пасвячэнне хацеў. Тут няма магчымасці сказаць, што несвядома. А тут, як ты скажаш, несвядома? 6 гадоў несвядома. Напаілі, абкурылі, што? Нема такой магчымасці. Дым кадзідла зашкодзіў. Дым кадзідла зашкодзіў, да? Да, то есть, па-першае, прайсці ўсе іспыты трэба для годнага пасвячэння, да? Далей, таксама пасуджэнні свайго біскупа або настаяцеля надзельна адпаведнасці і адпаведнымі якасцямі. Так. Ну, гэта ўжо такая справа агульнай фармацыі, да? Чалавечай, пастырскай і так далей, да? Каб не было ніякай неправільнасці альбо перашкоды, што такое будзем казаць, ну, напрыклад, ёсць пэўныя справы, якія, ну, трэба вырашыць. Напрыклад, калі чалавек адна з распаўсюджана, ну, не то, што, дзякуй Богу, не аж так распаўсюджана, напрыклад, калі чалавек, нават этот мужчына, некалі спрычыніўся да таго, каб нейкая дзяўчына зрабіла аборт, да, ці там грошы даў, ці прымусіў, ён мае неправільнасць да пасвячэння, ён не можа прыняць святарскае пасвячэнне. Ну, бо ён, па сутнасці, у кары экскамунікі. Ну, кара можа быць снятая 5 разоў, да, то есть кара можа быць снятая, тым больш цяпер кожны святар можа акцыі споведзі, толькі ён сваім фактам мае так званую неправільнасць да пасвячэнняў, якая можа быць знята толькі апостальскай пасадам. Да, то есть, калі здаецца бы, можа, то было там, не знаю, 20 гадоў таму назад чалавек у сталым узросце пайшоў у семінарыю, калі там што было, ну, нейкая дзяўчына, перапрашаю, там заляцела, кажу, да, аборт зрабіла, у мяне ж цяпер дзяцей не мае, паспавядаўся, ўсё, не. Той, што гэты факт быў у тваім жыцці, ты маеш вот эту неправільнасць да прыняццяў, ну, от калі ўжо так, не дай Бог, сталася ў святарскім жыцці, то і для выканання святарскае пасвячэння. Да, ну, але гэты факт павінен нейкім чынам быць, ну, не ведаю, знаны, не знаны. Ну, я што ведаю пра гэта. Ну, так, а ці клерыкі аб гэтым ведаюць? Я іх вучу. Ну, я клерыкам, гэты аддзел права, гэты раздзел права, не я клерыкаў вучу, іншы святар, ось, ну, але калі ёсць, была такая дыскусія з клерыкамі, я ім пра гэта заўсёды кажу. Конечно, я кожнаму сумленні я не ведаю, чым чалавек жыў 20 гадоў таму назад, што яго ў жыцці было. Дзякуй Богу, што не ведаю, да? Ну, але калі такая справа была, то не можаш быць. То вырашаецца ўжо на ўзроўні не проста дыцызіянальнага біскупа і спаведніка, але трэба звяртацца да апостальскай сталіцы. Напрыклад, да? То есть, каб не было гэтай, вось, каб быў адпаведныя вынікі адпаведнае падрыхтавання, да? Зноў-такі, уся фармацыя, пра якую мы гаворым, павінны быць у наяўнасці ўсе дакументы, да? То і хрост, пачынаючы ад хросту, дакумент аб сярэдняй адукацыі, ўсё, што права прадпісвае, да? Ну і таксама прайсці ўсе адпаведныя скрутыні. То есть, як мы бачым, такіх вось вымаганняў для годнага прыняцця сакраменту вельмі многа, сапраўды. А вось у мяне часамі хлопцы пытаюцца, якія нейкім чынам імкнуцца альбо думаюць аб тым, каб стаць святарамі, адносні навучання і адзнаку семінарыі, вось. Ну, адзнакі ў семінарыі гэта не такое, вось... Бо я памятаю сябе, 3 двойкі і да пабачэння казалася. Ну, канешне, могуць так сказаць, ну, 3 двойкі, паверце, у семінарыі получыць 3 двойкі, то трэба пастарацца. Альбо прафесара, каб пастараліся. Ну, прафесара, там уже іншая справа. Ось, ну, я... Па варшаўскай? Не, па варшаўскай, напрыклад. Ну, і в Беларусі такі 1 двойку за ўсё жыццё паставіў. Ось, ну, там іншай сітуацыі не было. Конечно, кожны там, можа, па-рознаму выкладае, можа, па-рознаму ацэньвае. Паверце, што звычайна нават у варшаўскай семінарыі быў чалавек, які меў 3 двойкі, ось, але ён быў, ну, его называлі Ян Марыявяны такі. Ён быў пабожны, было бачна, што яму з навукай было вельмі цяжка. Вось, яго там уже цягнулі за вушы, за ногі, як толькі маглі, уже неяк так, уже там мусіць 30 двойкі, потом неяк там іх на тройкі, там нехта, там у нехта. Он вучыўся, ён стараўся. Мы бачылі. Іначе кажучы, гэта не справа інтэлектуальнага развіцця. Не толькі, бо мы кажам, калі гаворым пра фармацыю, тут ёсць інтэлектуальная фармацыя, духоўная і пастырская, і чалавечая, перадусім чалавечая.
Так, бо не кожнаму дадзена можа 7 пядзей во лбу маеце, кажам, не кожны, а вот ён это чалавек сваёй пабожнасцю такой вот шчырай. Кажу, у семінары нічого не скрыецца, там ты можаш прытварацца служанчыкам месяц пахадзіць, потом калі ты яго не хочаш маліцца, выйдзець то ўсё пасля. А ён шчыры быў, і ўсе яго ведалі. Чалавек добры, заўсёды каму мог памагаў, але вось навука не ўдавалася яму. Стаў святаром, дзякуй Богу, ж мамай па 10 гадоў святарства, вось служыць. Конечно, там часамі ніхто не смяецца з яго, але ён спакойна, пакорна служыць там, вось, і дзякуй Богу. Поэтому пан Бог свой, калі Бог дае чалавеку пакліканне, калі чалавек на яго адказаў, уж неяк там з двойкамі разбярэцца. Сапраўды, вось гэтыя справы такія, яны сапраўды павінны быць, бо семінарыя гэта не універсітэт. Толькі, да, то есть, што мы кажам, што 3 двойкі пашоў вон, грубо кажучы. Не ў гэтым справа. Да? Можа чалавек атрымаць усе 5 ці цяпер 10, не, у нашых семінарах 5 ставілі, 5, да? Можа мець усе 5, можа быць, кажам, залатым медалістам, а прыйдзе час да пасвячэння, біскуп, размаўляўшы з рэктарам там, ці з іншай асобай, скажа да пабачэння. Чалавек добры, разумны, але на святара не надаешься. Может быть такое. Конечно, когда это уже перед самым посвящением, это уже, звычайно, это выявляется первых, может, 3 курсах, когда человек 6 годов провучился, уже сказать, что, все-таки так само и біскуп и ректор недзе глядять, поэтому, звычайно, на первых курсах есть такая вот, отсева, как мы кажем, да, не тому, что человек дрэнны, не. Може нехта мець, казаў наш отец духовны, може нехта мець пакліканне да святарства, а нехта можа мець пакліканне да семінарыі. От яму трэба, каб ён, напрыклад, 2 гады пабыў у семінарыі, трошкі навучыўся самастойнасці. Ёсць у нас былі, якія хлопцы з Варшавы былі, некаторыя мамы 2 разы ў дзень прыхадзілі, там раніцай вечарам што прынасілі і так далей. Это таксама ненармальна. Дарослы мужик, перапрашае, трэба трошкі і ад мамы, там, мама заўсёды мама, вось это ж понятно, вось, але пэўныя межы таксама трэба ставіць ва ўсім. І можа нікому патрэбна былі гэтыя, у меня ёсць добры сябар таксама, які быў у семінары 3 гады, вось, прыйшоў у семінары, там было як было, цяпер у яго сям'я, у яго дзеці, ён вельмі шчаслівы, яму гэты час таксама быў патрэбен, каб трошкі, можа там і сябе ў парадак прывесці, там, дарастаць і гэтак далей, гэтак далей. Мы ніколі не ведаем, што пан Бог, каму якое пакліканне дае, якія мае планы. Але, напэўна, калі шчырым быць з Богам, да, то есть не пытацца пана Бога неяк абкруціць вакол пальца, то, напэўна, справа паклікання вырашыцца. Дай Божа, каб сапраўды вырашалася, каб нашы семінарысты дайшлі да гэтага моманту, калі стануць перад біскупам дзеля таго, каб выявіць сваю просьбу, сваю волю, і каб біскуп ім таксама адказаў так на іх просьбу і пасвяціў, рукапалагае іх на святароў. На жаль, вось наш час дабягае канца. Маю надзею, што мы далей таксама працягнем нашае разважанне таксама. Бо, як бачым, сапраўды не хапае гэтага часу, каб вось усё гэтую таямніцу, увесь гэты сакрамент у гэтыя 40 хвілін некім чынам змясціць. Хацеў бы зараз падзякаваць ксяндзу Дмітрыю Пухальскаму вось за сённяшнюю гэтую магчымасць сустрэцца, паразмаўляць, за тое, што дзеліцеся вашымі ведамі з нашымі радыёслухачамі і заахвочваю нашых радыёслухачоў таксама, быць можа, тэлефанаваць, пісаць да нас таксама, пісаць да ксяндза Дмітрыя дзеля таго, каб ён, маючы гэтую магчымасць быць у нас у студыі, адказаў на вашыя пытанні. Дзякуй шчыра, пахвалёны Езус Хрыстос. Навекі вечныя.